У чым падазраюць Лукашэнку і каму ён пагражае, які бізнес пачаў яго ўнук і што з ім не так, а таксама што новага прыдумалі ўлады і чаго цяпер патрабуюць ад беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Без крыкаў, але з пагрозамі. Сёння прайшла вялікая нарада па дзейнасці Акадэміі навук. І адметна, што Лукашенка сам прагаварыў, у яго атачэнні да дзейнасці вучоных ставяцца па-рознаму. Тыя, хто быў так ці інакш звязаны з Акадэміяй навук, яе абараняюць і хваляць. Іншыя жа чыноўнікі ўспрымаюць акадэмікаў і іх дасягненні зусім инакш. И мнения были разные, порой диаметрально противоположные. Одни оценивали ее как бывший руководитель Академии наук, другие его сторонники как положительный, другие оценивали крайне негативно, я имею в виду правительство, Александр Николаевич Косин часто критиковал их и так далее. Асабіста Лукашенка мае да вучоных усё тыя ж патрабаванні, якія ён агучваў і раней. Маўляў, прыдумайце нешта, што можна прадаць і на чым можна зарабіць, інакш застанецеся без фінансавання. Праз гэта ім былі прынятыя два важныя рашэнні. Першае – гэта адстаўка вернага Гусакова і прызначэнне кіраўніком Акадэміі навук больш маладога і актыўнага Караніка. Другое жа – стварэнне камісіі для праверкі дзейнасці і эфектыўнасці вучоных. Адказным за гэтую камісію быў прызначаны кіраўнік камітэта дзяржкантролю Васіль Герасімаў, які апошнім часам стаў хіба не галоўным фаварытам Лукашэнкі сярод чыноўнікаў і сілавікоў. Ну и высновы гэтай комиссии Лукашенку не вельми порадовали. На финансирование научных исследований тратится много государственных средств, а должной отдачи мы не видим. Есть только точечные положительные результаты без широкого внедрения в отрасль экономики. Сегодня этого явно недостаточно. Прагучалі і яшчэ дзве цікавыя рэчы. Першае – гэта тое, чаго цяпер Лукашенка хоча ад акадэмікаў. Нужно, чтобы белорусские ученые как можно дальше заглядывали за горизонт. По-настоящему включились в разработку суперперспективных направлений. Может быть, как искусственный интеллект, нейросети, биотехнологии. Это сейчас на слуху. Другая же гэта прызнанне Лукашэнкі пра тое, як ён бачыць працу вучоных. Маўляў, у вас жа ёсць камп'ютар? Вось і дастаткова. Мозги у людей хорошие. Кроме компьютера, как в народе говорят, ничего для того, чтобы получить большие деньги, сегодня и не надо. Адметна, што аніякіх крыкаў ці разносаў Лукашэнкі не паказалі, але ж і чытаючы з паперкі, ён намякнуў, што па выніках размовы магчымыя і кадравыя рашэнні, прасцей кажучы, адстаўкі. Унук Лукашэнкі стаў бізнесменам. Аляксандр Лукашенка-малодшы – гэта сын Віктара Лукашэнкі. Цяпер хлопцу 20 гадоў, і ён стаў сузаснавальнікам фірмы «Сезон упаковкі». Як даведалася выданне бюро, лукашэнкаўскаму унуку належаць 20% кампаніі. Плануецца, што фірма будзе займацца вытворчасцю гафрыраванай паперы, кардона, папяровай і кардоннай тары. І вось тут адметна, што афіцыйна гэты 20гадовы унук першы бізнесмен сям'і Лукашэнкі, але з яго кампаніяй усё вельмі няпроста. Калі 20% запісаныя на хлопца, то астатнія 80% на фірму «Марскія сезоны», якую стварыла бізнес-вумен Людміла Няронская. Яна з'яўляецца блізкай сяброўкай Віктара і Ліліі Лукашэнак, бацькоў маладога бізнесмена. Нядаўна журналісты распавядалі, як Няронская, дзякуючы сяброўству з сям'ёй старэйшага сына Лукашэнкі, зарабляе на рыбным бізнесе ў Беларусі і Расіі. Акрамя таго, у «Марскіх сезонах» працаўладкаваны і муж старэйшай унучкі Лукашэнкі Вікторыі Дзмітрый Дятлаў. Цяпер жа, як бачым, да сямейнай кармушкі далучылі і ўнука Аляксандра. Новае патрабаванне беларускіх уладаў. Цяпер яны хочуць, каб ідэолагі былі не толькі ў дзяржаўных, але і ў прыватных беларускіх кампаніях. Як даведаўся партал «Зеркала», цяпер у сталічныя фірмы дасылаюць лісты ад чыноўнікаў, у якіх патрабуюць даць справаздачу, ці ёсць у штаце кампаніі работнік адказны за ідэалогію і прадаставіць яго кантакты. Некаторыя бізнесоўцы пасміхаюцца, маўляў, не вельмі зразумела, што гэта такое ідэолаг. Але ж на справе сітуацыя зусім не вясёлая, бо ў лісце ад чыноўнікаў гаворыцца, што гэта патрабаванне дырэктывы нумар 12 Аляксандра Лукашэнкі аб рэалізацыі асноў беларускай дзяржавы. Гэты дакумент быў падпісаны
яшчэ ў красавіку, але некаторыя яго палажэнні ўступілі ў сілу толькі 9 ліпеня гэтага года. Адно з іх гэта якраз пункт аб неабходнасці прысутнасці ідэолагаў нават у прыватных арганізацыях. Прычым каго заўгодна на гэтую пасаду ўладальнік бізнеса ўзяць не можа. Ён мусіць узгадніць кандыдатуру ідэолага з чыноўнікамі. Калі кампанія невялікая, то трэба звяртацца ў адміністрацыю раёна горада, а калі на фірме працуе больш за 600 чалавек, тады ідэолага узгадняюць ажно ў гарвыканкаме. Журналісты партала «Зеркало» пад выглядам прадпрымальнікаў пазванілі ва ўпраўленне ідэалагічнай работы адміністрацыі цэнтральнага раёна Мінска. Там шчыра адказалі, ідэолагам можа быць ужо дзейны работнік фірмы, кадравік, намеснік дырэктара ці нават сам кіраўнік. Пасля яго запросяць на сумоўе да чыноўніка, які займаецца непасрэдна сацыяльнай сферай. Затым улады чакаюць наступнага, цытата. «Пачынаем з вамі працаваць адносна мерапрыемстваў і сустрэч вашага працоўнага калектыву з кіраўніцтвам адміністрацыі». Канец цытаты. Чыноўнікі таксама падкрэсліваюць, што пакаранне за адсутнасць ідэолага ў кампаніі як бы не прапісанае, але ён абавязаны быць і кропка. Зноў цытата. Штрафу не прадугледжана, але тым не менш вы ж разумееце, што мы ад вас не адчэпімся. Яшчэ адзін страшны госць завітаў у Беларусь. Аказалася, што ў ноч на панядзелак у Рэчыцы ўпаў невядомы беспілотнік. Гэта адбылося ў прыватным сектары ў раёне завода металічных вырабаў, і пасля падзення дрона адтуль нават эвакуявалі жыхароў. Вось што мясцовыя жыхары распавялі выданню «Флагшток», цытата. Беспілотнік ці то на правадах завіс, ці то недзе заблытаўся, але не здэтанаваў. Пасля вуліцу агарадзілі, а жыхароў вывелі за агароджу. Потым прыехалі сапёры і забралі дрон, а з людзей узялі распіскі, каб усе маўчалі. Канец цытаты. Ці гэта быў расійскі ці ўкраінскі беспілотнік, пакуль невядома, бо ўлады і сілавікі маўчаць. Ніводная афіцыйная крыніца не праінфармавала пра інцыдэнт. Аб крымінальнай справе, як гэта было з падзеннем дрона ў Мінску, таксама не паведамлялася. Лукашенко, шантаж мігрантамі і новая схема. Еўрапейская камісія пачала расследаванне за незвычайных рэйсаў паміж Мінскам і Бенгазі, якія могуць быць часткай схемы па спрыянні незаконнай міграцыі ў Еўропу. Гэтыя рэйсы выконвае беларуская авіякампанія «Белавія», і ў Брусэлі мяркуюць, што яны могуць быць скаардынаваныя з уладамі ўсходняй Лівіі і прарасійскім вайсковым лідарам Халіфай Хафтарам. Справа ў тым, што праблема міграцыі менавіта з Лівіі стаіць перад Еўрасаюзам асабліва востра. З пачатку 25-го года з гэтай краіны ў Італію прыбылі больш за 27 тысяч мігрантаў. Яшчэ 7 тысяч трапілі на грэчаскі востраў Крыт. Гэта ў 3 разы больш, чым летась. Сітуацыя нагадвае падзеі 21-го года, калі Беларусь ужо выкарыстоўвала мігрантаў як сродак ціску на Польшчу, Літву і Латвію. Цяпер у Брусэлі баяцца, што Расія і Беларусь зноў выкарыстаюць падобную стратэгію, але ўжо праз Лівію і для ціску на іншыя краіны Еўропы. Вядома, што ў восені 24-го года сын Халіфы Хафтара прыязджаў з візітам у Мінск. Пасля гэтага і пачаліся першыя рэйсы з Беларусі ў Лівію. А праз пару месяцаў у Мінск прыбыў і Хафтар старэйшы. Яго ў аэрапорце сустракаў асабіста старшыня КДБ Іван Церцель. Пасля ў Палацы Незалежнасці прайшла размова Хафтара з Лукашэнкам. Прычым на ёй прысутнічалі той жа Церцель і беларускі міністр абароны Хрэнін. Гэта сведчыць, што бакі абмяркоўвалі не продаж сухога малака ці трактароў, а пытанні нашмат больш сур'ёзныя. Чыноўнікі пачалі трасці вядомую сетку крамаў, і падобна, што не дарма. Гаворка пра крамы «Маяк» гандлёвай сеткі «Дабраном». Раней беларусы скардзіліся на якасць тамтэйшых прадуктаў і паказвалі піцу з чарвякамі ці тухлую кураціну. Цяпер сетку праверылі прадстаўнікі міністэрства гандлю, і вынік аказаўся невясёлым. Пратэрмінаваныя прадукты прадаваліся амаль у палове крамаў па ўсёй Беларусі. Гэта і мясная прадукцыя, і паўфабрыкаты з мяса птушкі, а таксама сыр, печыва і гародніна. Цяпер Дабраном чакаюць штрафы. Важнае адкрыццё зрабілі пад Мінскам. Падчас археалагічных даследаванняў на малым гарадзішчы на рацэ Менка была зроблена адна з найважнейшых знаходак за ўвесь час раскопак. Упрыгажэнні, якія лічыліся прывазнымі, аказаліся мясцовымі вырабамі. Пра гэта сведчыць каменная ліцейная форма 10-11 стагоддзяў, якая захавалася ў вельмі добрым стане. Гэта даказвае, што ўжо ў тыя часы ў горадзе на Менцы поўным ходам ішла вытворчасць ювелірных упрыгажэнняў. Цяпер спецыялісты збіраюцца даследаваць ліцейную форму на прадмет мікрачасціц, каб даведацца, з якімі каштоўнымі металамі працавалі старажытныя ювелірныя майстры.
У Клецкім раёне ўсё змяшалася ў чарговую беларускую трагікамедыю. Там і бадзяжныя сабакі, і пакрыўджаныя людзі, і нават лукашэнкаўскія прапагандысты. Жыхарка аграгарадка Кухчыцы ў сваім інстаграме паскардзілася на бадзяжных сабак, якія тэрарызуюць вёску. Паводле яе слоў, зграя сабак дзейнічае ўжо больш за 2 тыдні. Жывёлы дзяруць хатніх птушак і палохаюць людзей, але камунальныя службы на праблему проста не рэагуюць. Адказ жанчыне далі ў публікацыі прапагандысцкай мінскай праўды, і ён павесяліў усіх, акрамя жыхароў той самай вёскі. Камунальнікі заявілі, што злавіць сабак вельмі цяжка, бо яны надта хітрыя. Вось рэальная цытата з публікацыі. Працэс адлову абцяжараны праз асаблівасці мясцовасці і паводзіны жывёл. Жывёлы папросту не сядзяць на месцы і не чакаюць, пакуль адлоў за імі прыедзе. Сабакі хаваюцца і перамяшчаюцца, што натуральна перашкаджае працы службы. Канец цытаты. Тым часам гэтая праблема вельмі лёгка можа стаць не тое, што не смешнай, а нават трагічнай, бо літаральна сёння пад Брагінам хворы на шаленства бадзяжны сабака напаў на 81гадовую пенсіянерку. Жанчына неяк адбілася і схавалася ў доме. Цяпер яе чакае лячэнне, каб справіцца з сабакам, давялося звяртацца да сілавікоў. Міліцыянты, якія прыехалі на выклік, былі вымушаныя застрэліць жывёлу. Дзве трагедыі адбыліся на Віцебшчыне. У спякотны панядзелак 57гадовая жанчына з Падмёраў вырашыла выкупацца ў надзімным басейне ў двары дома. Яна ўключыла электранасос і загінула на месцы ад удару токам. А ў Лепельскім раёне загінуў рабочы. Падчас рамонту на яго упала страла пагрузчыка. Калегі выклікалі хуткую, але выратаваць 54гадовага мужчыну, на жаль, ужо не змаглі. Самалячэнне прывяло да бяды. Жанчына з Мазыра захапілася іглаўколваннем і практыкавала яго проста ў хатніх умовах, прычым выкарыстоўвала для гэтага звычайныя іголкі ад шпрыцаў, і вось у чарговы раз гэта ўсё скончылася хуткай дапамогай і бальніцай. Аказалася, што утыкаючы ў спіну іголкі, жанчына сама сабе пашкодзіла лёгкія. Медыкі налічылі як мінімум 50 траўмуючых уздзеянняў і падкрэслілі, што такая шкода здароўю адносіцца да цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Праўда, у выніку з жанчынай усё ў парадку. Яе падлячылі і пагрозы жыццю няма. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.